Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, щиро вітаю вас на гэтай нядзельнай святой мшы. Уже распачалі мы месяц лістапад, уже сёння цэлага 5 лістапада трываем у актаве малітваў за нашых памерлых. І так увогуле на працягу гэтых дзён малітваў добра відаць, як павялічылася колькасць людзей, якія прыходзяць на святую мшу, якія прыступаюць да святой споведзі. Гэта напаўняе вялікай радасцю, што так яно ёсць. І агулам можна сказаць, што вось гэты феномен смерці ў жыцці чалавека, ён вельмі патрэбны. Так, ён вельмі мае добрыя плады ў гэтым жыцці, калі мы пачынаем думаць пра смерць. Некаторыя багасловы кажуць, што адным з першых крокаў да збаўлення чалавека пасля першароднага граху, учыненым праз Бога, это быў тое, што дапусціў у нашае жыццё вось менавіта смерць, гэты пераход. Менавіта перад яе абліччам, мы ўсе роўныя, перад яе абліччам мы задаём сабе самыя глыбокія жыццёвыя пытанні пра нашае жыццё. Гэта цудоўна. Але тут збіраемся разам у нядзелю, у свята Пасхі, Пана, яго перамогі над смерцю. І гэта якраз такі напаўняе нас вялікай надзеяй, што смерць нас мы не баімся, нас не пужае, што мы у Хрысце яе нават не заўважым. Даручаем усіх нашых памерлых, але гэтую святую мшу я цэлебрую за ўсіх нашых жывых парафіянаў, за ўсіх тут прысутных, за нашыя сем'і і за тых з нас, каму найбольш патрэбна сёння нашая малітва. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже,
Помолимся. Усемогутный, милосердный Боже, по Твоей воле верные Твои годно Тебе служать. Покорно Тебе просим, дай нам силы переодольвать перешкоды и мкнуться до обяцаного збавления. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Малахії. Так каже Пан Магутяв: «Я великий король, и мое имя выкликая боясь між народами. А теперь для вас, святары, гэтая заповедь. Коли не послухайте и не примете до сердца тое, каб отдавать хвалу имени моему, то я спошлю на вас проклятие. Вы ж отхилилися от гэтага шляху, многих примусили спотыкнуться в законе. Вы знищили заповедь з левием, каже Пан Магутяв. Тому я учиню, что вы будете в погарде и приниженні сярод усіх народов, бо вы не трималися шляхов моих и были предузятыми в законе. Ті ж не один у нас Отец, ті ж не один Бог створив нас, чому ми здраджуємо одно одному, зневажаючи заповедь отцов наших». Гэта Слово Божие. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Пане, мое сердце не гонорится, и не взнимаются мои очи. Я не гонялся за великим и тем, что недосяжно для меня. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Але сутешавы супокойвав мою душу, як немовля, отнятая от грудей своей мати. Душа моя во мне, як отнятая немовля. Няхай Израиль сподяется на Пана, от гетули навеки. Стережи душу мою у Твоим спокое, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалоникийцев. Браты, мы сталися немовлятами сярод вас, и як кормилица опекуется детьми своими, так и мы с чулости до вас пожадали передать вам не только Божие Евангелие, але и житё свое, тому, что вы стали для нас умилованными. Бо вы памятаете, браты, працу и намагання нашее, калі працуючи ўначы і ў дзень, каб не абцяжарваць нікога з вас, мы абвяшчалі вам Божие Евангелие. Таму таксама мы няспынна дзякуем Богу, што вы, прыняўшы ад нас пачутае Божие Слово, прынялі яго не як чалавечае Слово, але што ёсць на самой справе, як Божие Слово, якое і дзейнічае ў вас, веруючых. Гэта Слово Божие.
один у вас кіраўнік, Єсус Христос. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус промовив до народа і вучняв своїх такими словами. Посад Моисея заняли книжники і фарисеї. Тому все, що скажуть вам, робіть і заховуйте, але не робіть поводле учинків їхніх, бо вони говорять і не роблять. Тому що вони зв'язують тяжкі і непосильні ноші і ускладають на плечі людей, а самі не хочуть і пальцем крануть їх. Усе ж учинки свої вони роблять для того, щоб показатися людям. Яны пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры, любяць першае месца на гасцінах і першыя лавы ў сінагогах і прывітанні на рынках, і каб людзі называлі іх раббі. Вы ж не дазваляеце называць сябе настаўнік, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец нябесны. І не дазваляйце называць сябе кіраўнікамі, бо адзін у вас кіраўнік, Христус. Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе ўзвышаны. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие, скажите, ці можна ось быць пабожным, кожны дзень маліцца, кожны дзень у касцёл прыходзіць, рабіць учынкі міласэрнасці, а з Богом не сустрэцца? Як думаеце, можна ці не? Ну і цудоўна, малайцы, што ківаеце галовамі. Сапраўды так, можна, і больш за тое, гэта вельмі часта здараецца, што можна вось так увайсці ў такую хваробу, пра якую сёння Езус гаворыць і ў сваёй боскай любові да нас вось перасцерагае нас, каб быць уважлівымі. Уважлівымі не да таго, так хто тут з нас такі, а да свайго сэрца. А як гэта ў мяне ёсць? Калі я станаўлюся на малітву, з кім я размаўляю, каго шукаю? Калі я раблю добрыя ўчынкі ў сваім жыцці, дапамагаю іншым, альбо нават усім так прабачаю лёгка і гавару, добра, я тебе прабачыў, усё. А ў сэрцы, напрыклад, зусім гэтага прабачэння і супакою не маю. Вось гэтае пытанне Езус нам задае і перасцерагае. Будзь уважлівы да таго, што адбываецца ў тваім сэрцы. Вось такая вось дзіўная хвароба фарысейства. Яна ў жыцці духоўным з'яўляецца, калі не самая небяспечная, то адной з самых небяспечных. Хаця хіба, калі вось чытаем Евангелие і бачым, што найбольш так востра і станоўча Езус рэагуе менавіта на гэтую хваробу. Чым яна небяспечная, гэта тым, што яе вельмі цяжка заўважыць, распазнаць. Бо гэта з тых хваробаў з віду самападману. Адкуль жа ж яна бярэцца ў нашым жыцці? Падобна, як і кожная іншая хвароба, такая звязаная з першай запаведзю, з кожным іншым такім самым вялікім грахом, дзе мы шукаем сабе іншага Бога, які бы нас суцешыў, супакоіў, які бы нам хоць на хвілінку даў зразумець, што мы нешта значым, што мы годныя любві. Вось часта я паўтараю тое, вяртаюся да таго моманту, які адбыўся у райскім садзе, калі Адам і Ева так не паслухаліся Бога, з'елі гэты плод, вось, ну і учынілі свой першародны грэх. І тое першае, што яны ўбачылі, што яны голыя, што яны нічтожныя, што яны
недастойныя любові. І першае, што яны робяць, пачынаюць адзін ад другога хавацца. Пачатку там перад сабой апаскі зрабілі, потым у кусты залезлі, ад Бога схаваліся. Бо стаць у праўдзе адзін перад другім і перад Богам страшна стала. Баяліся. Чаму баяліся? Верагодна таму, што калі бы даведаліся праўду пра мяне, мяне падкінулі, мяне б, не ведаю, наругалі, мяне б не прынялі такім, які я ёсць. І таму хаваецца чалавек. І гэты механізм у нас працягваецца з пакалення ў пакаленне. Усе мы падсвядома шукаем, за што бы нам схавацца, што бы нас так дало нам пачуццё такой бяспекі, што неяк тут я нечага варты, годны, што я буду любімы, што ўсё са мной будзе хорошо. І чалавек знаходзіць гэтую бяспеку ў самых розных рэчах. Але становіцца гэта надта небяспечным. Бо калі, напрыклад, знаходзіць гэтую бяспеку ў грашах, альбо ў нейкай такой людской славе, альбо ў нейкіх такіх часовых прыемнасцях, то гэта вельмі хутка рухне. І тады чалавек становіцца у нейкім сэнсе ўжо ў праўдзе, пачынае нешта іншае шукаць. А фарысейства, яно так хутка цяжка яму рухнуць, таму што чалавек сам для сябе перакананы, што ён жыве ў адзінстве з Богам, што ён вызнае Бога, што ён проста думае як Бог, што ён ведае ўсё, як Бог ведае, і што ўсё цудоўна. Так па чым жа пазнаць гэтую хваробу? Калі нам здаралася падумаць, напрыклад, калі мы стаім, не ведаю, на ружанцы ў касцёле, там молімся, так паглядзець па бакам, як іншыя моляцца, як іншыя сябе паводзяць, дзесьці там, не знаю, што яны робяць, дзесьці не туды ввогуле пайшлі, неяк не так моляцца. Калі бачым учынкі іншых людзей там на працы ці дзесьці яшчэ, і нам здаецца, і родзіцца ў нашым сэрцы такая прыгожая малітва, якую Езус, памятаеце, прыгадвае малітву фарысея. Дзякуй табе, Божа, што я не такі, як гэты чалавек. Дзякуй табе шчыра. Калі ў нас такое ёсць, калі здаралася нам убачыць, што ў нечым мы лепшыя за іншых, больш пабожныя, больш справядлівыя, чым іншыя, гэта значыць, што ўжо гэтая хвароба ў нашых жылах ёсць. Можна смела гэта сказаць. Таму што чалавек вольны ад хваробы фарысейства, ён проста не параўноўвае ніколі сябе з іншымі. І варта сёння паразважаць, наколькі гэтая хвароба узяла ўладу нада мною. Наколькі мне здаецца, што я нешта ведаю пра Бога, пра жыццё, наколькі я так лёгка згаджаюся з усім тым, што гаворыць мне Езус, наколькі мне лёгка гэта прыняць. Бо па-харошаму гэта не проста прыняць. І калі мы стаім у шчырасці, мы часта мусім прызнаць, што тое, што гаворыць Езус, надта складана, і што мы з гэтым не згаджаемся. Але калі мы гэта прызнаем, гэта ўжо першы крок для таго, каб якраз такі пачаць так жыць, як Езус нас запрашае, тым жыццём, якое Ён нам дае. Канешне, у групе рыска асабліва веруючыя, практыкуючыя. Напэўна, самая высокая група рыска — гэта святары, браты, сёстры, таму што усе людзі кажуць: «О, вы так там, бывае на вуліцы, кажуць, слушайце, вы там, видно, ближе Бога». Я кажу так, таму што я так апрануты, гэта зусім не азначае, што я бліжэй Бога. Але так усе нам гавораць. І сапраўды гэта небяспечна, бо пачне так здавацца, што і сапраўды так ёсць. Глядзіце, вы сядзіце ў проста лаўках драўляных, некаторыя стаяць, а я, вы глядзіце, якое мяне крэсла, да? Так сапраўды група рыска. І нават тут, карыстаючыся з нагоды, прашу выходзіць на новы ўзровень адносінаў таксама з духоўнымі. Калі бачым, што мы не згодныя, сказаць праўду, альбо не баяцца не ківаць галавой, калі не згодны, хаця бы так, не хваліць пустую. Гэта сапраўды ратуе вельмі часта жыццё і праўду такую пра сябе. Што можа нам дапамагчы перамагчы гэтую хваробу фарысейства? Так я хачу, дарагія, каб вы добра мяне зразумелі. Гэта не значыць, што малітва, учынкі міласэрнасці, добрыя такія пабожныя практыкі, яны
адразу трэба іх адкінуць тады, каб быць у праўдзе. Не. Але запытацца сябе пра матыў, навошта я гэта раблю, каго я ў гэтым усім шукаю. Гэта пытанне пра тое, што было раней, курыца ці яйцо. Да? Бо мы гэта робім, мы молімся, мы стараемся жыць справядліва. Мы робім добрыя ўчынкі не для таго, каб заслужыць тое, каб быць любімымі, каб Бог на нас паглядзеў, каб іншыя людзі нам пацвердзілі, што мы харошыя, каб сам сабе пацвердзіў, што я харошы. Але мы гэта робім, таму што мы ўжо палюбленыя, мы ўжо любімыя, і мы гэта робім, таму што мы шчаслівыя. Мы гэта робім, таму што Бог нас ужо любіць, і нам хочацца быць, як Ён, таксама любіць. Вось, гэта пытанне, што раней, курыца ці яйцо? Раней Божая любоў, нам не трэба яе заслугоўваць. Нам проста трэба яе прыняць вельмі глыбока ў сваім сэрцы. І яна сваю работу ў нас ужо зробіць. Нам самім нас будзе кіраваць да таго, каб шукаць гэтага добра, шукаць сустрэчы з тым, хто нас любіць. Вось і ўсё. І тады другі чалавек не будзе мяне раздражняць, не будзе мяне злаваць яго паводзіны. А я проста буду перажываць, чаму ён так робіць. Пэўна, таму, што ён нешчаслівы. І я не буду лічыць сябе лепшым за яго. Я проста буду лічыць сябе пасланым да яго, каб яму дапамагчы. Вось, бо і я такі быў, пакуль не сустрэў Божую любоў. Можна ў сваім жыцці вельмі шмат часу прысвячаць фасаду. Вот ведаеце, як чалавек дом будуе і глядзіць на фасад, як з вуліцы дом выглядае. А так, не, трэба яшчэ тут, трэба новы тынк палажыць, памаляваць новым колерам. Яшчэ дабавім лепніну, да? А яшчэ вось пры ўваходзе зробім калоны такія, яшчэ навес. І вось хай звонку будуць стеклапакеты такія драўляныя, самыя лепшыя. Вось. І так усё жыццё старацца гэты фасад будаваць, а ўнутры дома, як не было гарачай вады, так і няма. І таксама бывае, што ёсць людзі, которые, вось усе людзі такія менш знаёмыя, альбо знаёмыя хваляць, цудоўны чалавек, да раны прылажы. А дамашнія ягоныя пра гэта чуюць і кажуць, з ім жыць немагчыма. Да? Але звонку усе кажуць, што неверагодна цудоўны чалавек. Такі вось пытанне, які я? Як са мной жывецца? Да? Ці тыя людзі, якія жывуць са мной, яны ведаюць, што я іх люблю. Яны адчуваюць тое, што я не ўзвышаюся над імі, што я не настаўнік іх, не кіраўнік іх, а брат. А калі бачу, што ў мяне у жыцці атрымліваецца штосьці больш, чым у яго, то ён скажа, больш з вас няхай будзе слугою. Значыць, калі Бог даў мне ласку, што ў мяне атрымліваецца больш, што атрымліваецца маліцца, атрымліваецца не падаць у некаторыя грахі, гэта значыць, што я пакліканы гэтаму брату, які падае, які не ўмее маліцца, які далёкі ад Бога, пакліканы быць яго слугою, дапамагчы яму сустрэцца з Богам. І ў гэтым адкрыю сваё шчасце, у гэтым адкрыю сваю самую глыбокую радасць. Езус заўсёды, калі такія словы вострыя гаворыць, ён гэта заўсёды гаворыць з любові, каб мы не баяліся стаць у праўдзе перад сваёй крывадушнасцю, перад сваёй такою двудушнасцю, каб мы не баяліся прызнаць сябе таксама патрабуючымі Божай любові. І яшчэ другі такі лек, пра які варта ўзгадаць, які страшна ненавідзіць д'ябал, гэта уменне пасмяяцца самого сябе. Пасмяяцца сябе. Вот хто умее пасмяяцца сябе, я упэўнены, што вельмі мала шансаў, што гэтая хвароба на яго прыйдзе, фарысейства. Той чалавек, які умее сябе пасмяяцца. Як пісаў вось такі пісьменнік хрысціянскі Клайв Стейплс Льюіс, што сатана, ён не здольны смяяцца сябе, бо яго грэх, як мы ведаем, гэта пыха, гардыня. Ён таму, гэтыя анёлы адлучыліся ад Бога, таму што яны не змаглі знесці вось Божае ўніжэнне. Не, такому Богу мы служыць не хочам. Мы вышэйшыя за гэта, мы вышэйшыя за чалавека. А чалавек горды ніколі не пасмяецца самога сябе. Тым больш злы дух. Таму вось вучымся смяяцца сябе, праўда. Мы нічога не згубім, а навучымся проста прымаць сябе спакоем, такія мы ёсць. А чаму трэба смяяцца? Таму што мы любімыя, не гледзячы ні на што. І пра гэта нам Бог увесь час паўтарае. І тут у Слове Божым. І тады, калі прыходзіць да нас у камуніі, канешне, хтосьці прыступае годна, хтосьці
вось яшчэ не ведае, сумняецца, ці годны ён прыняць камунію. Бог, адчуйце гэтае прагненне, як Бог прагне прыходзіць да кожнага з нас. Яго сэрца разрываецца, каб быць з намі сёння, бо любіць нас, бо хоча быць з намі такія, якія мы сёння ёсць. Канешне, ён жадае, каб мы сталі лепшыя, але ён прыходзіць да нас ужо сёння. І вось гэта варта заўважыць. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага адзінароднага, за Отца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святла ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага ад незброенага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і ён дзеля нас людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба, і ўцелавіўся ад Духа Святого, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго владарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які ўваскрос і застаўся з намі ў Эўхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён пашыраўся па ўсей зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню для народа. Цябе просім. Молімся за семінарыстаў нашай архідыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць нават у нядзелю, каб яны знайшлі ў сваім жыцці час для Бога. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Мацвея ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за памерлага Войцеха, каб міласэрны Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад яго дары. Цябе просім. Божа наш Ойче, аднавіў нас веру і любоў да Цябе, каб мы, верныя Тваім запаведзям, сведчылі перад іншымі аб Тваёй дабрыні. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen.
Помолитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Имя своего, так само на користь нам. Пане наш Божа, нехай гэтая Евхаристия стане для Тебе чистая хвярой, а для нас крыницей Твоей милосердности, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуємо Пану, Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягновения. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святейся имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Царства і моц і хвала. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ты покажешь мне дорогу життя, Пане, перед обличчям Твоим,
напоўніш мяне радасцю.
Помолимся. Пане наш Божа, умацуй у нас дзеянне Твое и ласки, каб прыняты сакрамент падрыхтаваў нас да абяцанага вечнага шчасця. Праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыра дзякуем усім за клопат пра наш касцёл, пра кляштар, за кожную малітву, ахвяру, дапамогу. Асаблівая падзяка тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле, хто падграбаў лісты. Сапраўды распачалі мы прыгожы месяц лістапад, і можна заўважыць, што слова лістапад складваецца з двух слоў, лісты падаюць. І таму, калі гэта такая добрая падказка, чым можна заняцца ў гэтым месяцы. Таму захвочваем да такой узаемнай салідарнасці, дапамозе і таксама, каб прыглядацца, ці там вакол касцёла, ці на нашай тэрыторыі ёсць лісты. Граблі ў адкрытым доступе, калі што ёсць у нас, там за кацельнай, то запрашаем. Кожная дапамога будзе вельмі дарэчы. За усялякае дабро, няхай і малітву, няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем 9 лістапада у чацвер свята гадавіны пасвячэння латаранскай базілікі. 10 лістапада у пятніцу успамін святога Льва Вялікага, папы і доктара касцёла. 11 лістапада у суботу успамін святога Марціна Турскага, біскупа. На працягу усяго месяца лістапада перад вячэрняй святой імшой штодзённа о 17:10 адбываецца ружанцовае набажэнства за памерлых, а затым святая імша за памерлых. Таксама яшчэ трываем у актаве за памерлых, якая пачалася 1 лістапада і закончыцца 8. Кожны з гэтых дзён можна атрымаць поўны адпуст, які можна ахвяраваць за адну душу, якая знаходзіцца ў чыстцы. Каб гэты адпуст атрымаць, належыць споўніць некаторыя ўмовы. Гэта значыць быць у стане асвячальнай ласкі, то бок паспавяданым быць, прыняць святую камунію, памаліцца ва ўсіх просьбах святога айца Францішка і наведаць могілкі. Больш падрабязную інфармацыю пра адпусты можна атрымаць у малітоўніку «Ойча наш». Запрашаем усіх маладых і старэйшых, жанатых і незамужніх на катэхезу, падчас якой пан прыходзіць са сваім словам поўным суцяшэння. Запрашаем усіх ахрышчаных, якія жадаюць паглыбіць сваю веру. Катэхезы аб хрысціянскай ініцыяцыі адбываюцца ў касцёле кожны панядзелак, сераду і пятніцу а 18:45. Запрашаем усіх, каму цікава паглыбленне свайго духоўнага жыцця. Таксама запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна ўзяць карткі для запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якіх молімся ў лістападзе. Таксама можна набыць знічы на могілкі, рэлігійную літаратуру і часопісы. Шчыры дзякуй за супольную малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле,